І устаўшы, ён забараніў ветру і кажа мору: «Сціхні, перастань». І суняўся ветер, і настала ціша вялікая. І кажа ім: «Чаго вы такія баязлівыя? Як гэта не маеце веры?» І напоўніліся страхам вялікім і гаварылі між сабою: «Хто ж гэта ён, калі і ветер, і мора слухаюцца яго?» Зноў вялікая ціша настала, ветер змоўк пад магутнай рукой. Лодку мірна далей калыхала супакойнай хваляй марской. А настаўнік ужо не лягае. Ля сваіх баязлівых дзяцей ён застаўся, ён іх зберагае ад нягод, ад няшчасных падзей. Колькі цудаў ім створана розных перад імі, у іх на вачах. Дык чаму з малавер'я ўсё роўна апаноўвае смутак і страх? І апосталаў сэрцы трапечуць: «Гінем, Господі, выратуй нас!» І Сын Божы зноў па-чалавечы іх шкадуе, і так усіх нас атуляе апекай бязмернай. З намі Бог ва ўсе дні на зямлі. Толькі б веру з гарчычнае зерне узрасціць нашы душы змаглі. Толькі б з вернасцю чыста сардэчнай да яго мы звярнулі мальбу. Божа, міласцівы, будзь нам грэшным, адвядзі ад нас грэх і бяду. Захавай нас, як птушак свабодных, для вялікіх і вечных нябёс. Дай нам чуць голас ціхі, лагодны, як «Не бойцеся», кажа Христос.